Збавцы, верные со śpiewом, придите до ясляв Яго Бетлеем. Царь народился, царь усіх створенняў, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Небесные хоры, радостно спевайте, сусвет чує хвален Христу. Слава Хосанна на вышинях Богу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Иисусе, Тебе мы радостно витаем, Тебе честь и славу от сердца пьем. Вечное слово к нам пришло у теле, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Вирушаймо до стоянки, кличуть Єсус і Паненка. Привітаймо немовляті і Марію Його маті. Привітаймо немовляті і Марію Його маті. Божає дитя вітаєм, що в яслях тут спочиває. Немовля, що моцей Бога перемог шатана злого. Немовля, що моцей Бога перемог шатана злого. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Уся земля поклонится Тебе и заспевая Тебе и прославить ім'я Твое. Гэтымі словамі 66-го псальму розпочинаємо сьогоднішню літургію Святої Мши, яка ахвяравана у інтенції падзякі за пражытыя 40 гадоў Рынкевіч Сергея з просьбай о Божае благословенство, пякі Маці Божай і дароў Духа Святого для яго і ягоных блізкіх. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу Усемагутнаму. И вам, браты и сестры, что зарашил я вельми, думкою, словом, учинком и занятым. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых,
И вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты кіруеш небам і зямлёю. Выслухай ласкава просьбы Твайго народа і адары нашыя часы супакоем праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання послання до Габреїв. Кожний першосвятар, якого вибирають з людей, призначений для людей у справах Божих, ка приносить дари і ахвяри за грахи. Ён може спочивати тим, хто не ведає і блукає, бо і сам має у собі слабость. Тому ён повинен як за народ, так і за себе приносить ахвяри за грахи. І ніхто сам не бере сабе гэтага гонару, апроч пакліканага Богам, як і Аарон. Так і Христос не сам сябе праславіў, стаўшы першасвятаром, але той, хто сказаў яму: «Ты, сын мой, я цябе сёння нарадзіў», як і ў іншым месцы кажа: «Ты святар навекі на ўзор Мельхізедека». Христос у дні цела свайго з моцным голасам і са слязьмі узнёс малітвы і просьбы да таго, хто мог уратаваць яго ад смерці, і быў выслуханы за сваю пакорлівасць. Хоць быў сынам, навучыўся паслухмяннасці праз тое, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаўся для ўсіх, хто яму паслухмянны, прычыною вечнага збаўлення, і Богам быў абвешчаны першасвятаром на ўзор Мельхізедека. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Ти святар навеки, на узор Мельхізедека. Ти святар навеки, на узор Мельхізедека. Пан сказав моєму пану: сядай праворуч мяне, пакуль не покладу ворогаў твоих до подножа твоего. Ти святар навеки, на узор Мельхізедека. Жазло силы твоей спашле Пан Сиону, будешь владарить сярод ворогаў твоих. Ти святар навеки, на узор Мельхізедека. С тобою панованию день твоей моцы, у бляску святости. Золоне перед світанням народил тебе. Пан присягнув і не пошкодує. Ти святар навеки.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час вучні Янові й фарисеї пастілі. Яни прийшли до Єзуса і сказали йому: «Чому вучні Янові і фарисеї постять, а твої вучні не постять?» І сказав їм Єзус: «Ці можуть пастити гості весілля, лиш з імі жаних. Покуль жаних з імі не можуть пастити, але прийдуть дні, коли заберуть від їх жениха, і тоді будуть пастити у той день. Ніхто не пришиває лати з нової тканини до старої одежі, бо нова лата оторветься від старого, і діра буде ще горшою. І ніхто не наливає нового вина у старі мяхи, бо нове вино порве мяхи, і пропадуть вино і мяхи, але нове вино треба уливати у нові мяхи». Гэта слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Сядзем на хвілінку. Браты і сёстры, мы сёння чулі сітуацыю, чулі фрагмент з Евангелія паводле Марка, сітуацыю, дзе менавіта фарысеі і вучні Яна Хрысціцеля, бо не ўсе пайшлі за Езусам. Мы ведаем, што да самай смерці, а нават потым яшчэ гэтых вучняў Яна Хрысціцеля было вельмі шмат. І яны назіралі за Езусам, бо нейкая лічба вучняў далучылася да Езуса, пайшлі за ім. Некаторыя засталіся і, напэўна, глядзелі на тое, што адбываецца. І тут вось менавіта і вучні фарысею, і вучні Яна Хрысціцеля, яны у пэўным моманце бачылі, што вучні Езуса Хрыста трошачкі не прытрымліваюцца, можа быць, да канца ўсіх тых прадпісанняў. І для іх гэта было незразумела. Яны прыходзяць да яго і пытаюцца, да, чаму вось менавіта вучні Яновы і фарысеі посцяць, а тваі вучні не посцяць? Чаму не прытрымліваецеся гэтых прадпісанняў? Бо сёння мы вельмі часта, здаецца, чуць нам, што «Ой, ойчанка, праша ксендза, не пошу, забылася, не прытрымліваюсь посту, там у пятніцу, ці будзе хутка вялікі пост, у вялікім посце, або наадварот цэлы год не пашчу, але ўжо, напрыклад, у адвенце чи у вялікім посце, то ўжо стараюся». І ведаеце, пан Езус вельмі прыгожа ім адказаў, але трошкі хачу затрымацца на гэтым моманце, бо мы прызвычаіліся трошкі сёння ў нашым рэлігійным жыцці, не кажу духоўным, а рэлігійным, што мы шмат чаго не разумеем. І не разумеем, навошта патрэбная тая чи іншая практыка. Мы не разумеем, чаму трэба кожную нядзелю да касцёла хадзіць. Ну, нібы есть касцёльны наказ, ну, Божий наказ кажа, памятай, каб дзень святы святкаваць. Але навошта? Ну, я ж у хаце могу памаліцца, і ну што ж, і мы шукаем прычыны, чаму не пайсці. Ёсць аб'ектыўныя прычыны, калі насамрэч хвароба, ці нейкія перашкоды, такія як, напрыклад, адлегласць, немагчымасць фізычна прыехаць, або там, правда, ёсць суб'ектыўныя прычыны, бо мне не хочацца, бо я спрацаваны, бо я лянююся, бо дзеці прыехалі, ну і там яшчэ 1001 прычына, чаму я, напрыклад, нядзелю да касцёла. Чаму у пятніцу не пашчу, таксама для мяне, правда, трэба пасціць, ну бо он буяк, ну трэба, у пятніцу трэба пасціць. Можа, нават нейкая большая лічба людзей нават не ведае, чаму ў пятніцу посцім. Хто-то скажа, ну, пан Езус памёр у гэты дзень, ну так, посцім, ну. Пан Езусу, ну, Богу не патрэбны наш пост. Я больш скажу, не патрэбна наша малітва Богу. Богу не патрэбна мой прыход у нядзелю да касцёла. Богу не патрэбна сённяшняя мая камунія, якую я прыму. Бог самадастатковы. Ён не патрабуе маіх прынашэнняў, маіх малітваў, маіх пастоў. Не патрабуе. Мы не делаем яму ласкі, калі што-то зробім з гэтага. Гэта патрэбна нам. Гэта патрэбна нам. Чаму? Бо праз гэта мы становімся мацнейшыя. Праз гэтыя практыкі, чи гэта сакраментальныя, ці гэта такі як пост, праз гэта мы узмацняемся, мы становімся больш здольныя для таго, каб ісці наперад. І наперад у гэтым жыцці зямным,
штодзённасці і ўжо ў жыцці духоўным, не рэлігійным, але духоўным. Таму што пост – гэта як магчымасць трошачкі ўсё ж такі абмежаваць сваё цела, свае прагненні. Бо сёння цела намі кіруе. Сёння большасці грахоў, якія мы чынім, гэта грахі цела. Сёння, калі мы кажам пра нейкія залежнасці, то гэта больш нашы залежнасці цялесныя. І гэта адна з магчымасцяў, вось менавіта для нас, каб трошкі затрымацца. Калі хочацца мне гэта мяса, правда, чи то піва выпіць, кажу не. Бо, вядома, пятніца, калісьці, напэўна, ведаеце, пасціліся ў сераду, правда, і нейкія іншыя дні, гэтыя пасты былі больш цяжэйшыя, напэўна, нашыя бабулі раскажуць нам пра гэта. Як, правда, моя бабуля, то і гэтыя ўсе гарнкі, тыя сковородкі выпальвала ў пячы, чтоб нават, каб дзесьці там гэта тлушчу не засталося менавіта, бо, ну, так вот. Гэта было добра, ну, строга, добра, да, але гэта не для Бога не патрэбна. І калі гэтыя вось менавіта людзі прыходзяць да Ісуса, кажуць, чаму вот там і фарысеўскія вучні посцяць, і Янавыя, а твои не посцяць. І Езу ім кажа, ну, не пост для посту. Цяпер, да, цяпер я сярод них. Я Месія, я Сын Божы, я збаўца. І цяпер яны не патрабуюць посту, бо пост гэта вось менавіта у пэўным сэнсе мы кажам, можа, нейкая жалоба. Ну, гэта таксама неправда. Хоць Езус і кажа менавіта, пакуль пан малады з імі, то яны посцяць, але як не посцяць, але як забяруць ім маладога жаніха, і тады будуць пасціць у той дзень. Ну і таму касцёл менавіта гэтую пятніцу ўзяў за дзень посту, згодна з гэтымі словамі пана Езуса, будуць пасціць тады чаму? Бо з гэтым днём, з пятніцай звязана шмат ласкаў Божых. Мы можам нават, правда, пра гэта прыгожа прачытаць і ў сястры Фаўстыны. Бо гадзіна міласэрнасці – гэта гадзіна смерці пана Езусу, 15. Мы пакліканыя праз Бога вуснамі сястры Фаўстыны, каб вяночкам да Божай міласэрнасці памаліцца ў гэтую гадзіну. Гэта дзень, гэта пятніца, бо субота гэта была ўжо габрэйская Пасха. У пятніцу быў Езус укрыжаваны. Гэта момант асаблівых ласкаў, это тады, калі мы, не памятаючы пра Бога на працягу дня, то праз гэты пост, хоць, быць можа, трошачкі сабе нейкім чынам вучым да таго, чтобы памятаць аб ім. Ну, бо дакучае нам часамі гэта цела, што там ад рыбы надта моцна будзеш сыты, правда? Чи там ввогуле не едучы мяса, асабліва если чалавек яшчэ працуе дзе-то. Яно памінаецца гэта цела, хочацца мне з'есці. Нават так проста мінімальна разумеючы гэтую справу. А не, я ся матывую, бо менавіта памятаю, да, што сёння дзень смерці пана Езуса. Ён за мяне сёння аддаў жыццё. І гэта мне прыпамінае, цела маё прыпамінае мне. Я дзеля гэтага, дзеля таго, каб паяднацца з Езусам, дзеля таго, каб таксама трошкі дысцыплінаваць сябе, я гэта раблю. І тады пост мае свае прыгожыя плёны, наступствы. Бо не есці дзеля таго, што проста не есці, ну бо пост, ну гэта не діета. Гэта не нейкія там практыкі пахудзення ці, праўда, аздараўлення чи яшчэ чаго, не? Гэта павінна быць матывацыя больш глыбейшая. Она не можа быць проста пост дзеля посту, ну невядома чаго, ну але так трэба. І мы, калі гэтага не разумеем, калі гэтага не перажываем, то для нас гэта не прамаўляе, гэта становіцца проста нейкім абавязкам, які нам накінулі у касцёле, ну і хочаш не хочаш трэба, а потым чуемся, што калі не папосцілі, ну не зусім добра, і тады ўжо дзесьці, праўда, як цяжкі страшэнны грэх, ідзем з гэтым да споведзі, і можа быць гэта за месяц і адзіны грэх, што, праўда, не пасціў у пятніцы. Даражэнькія, Богу нічога з гэтага посту не прыбывае. Это альбо мы самі для сябе атрымліваем тыя неабходныя патрэбныя ласкі, або проста мы губляем тое, што маглі бы здабыць. Усё. І Езус потым ён прыгожа менавіта параўноўвае гэта, да, што ніхто не прышывае латы з новай тканіны да старой адзежы, бо новая лата адарвецца старога і будзе дзіра яшчэ горшая. Ці маладое віно не ўліваюць у старыя мяхі, бо маладое віно, вядома, оно бродзіць, оно, правда, мы ведаем, напэўна,
ставілі, ці, можа, ставіце гэта віно сабе, ну, то там ёсць працэсы, да? Трэба, каб была моцная тара. Ну, раней гэта былі скураныя мяхі. Скураны мех некалькі раз ужываны, ці ужываны другі раз, ён уже не такі эластычны, і вядома, што гэтыя працэсы хаждзення віна, ён мог гэты мех парваць, і была бы згуба і мяха, і згуба таксама гэтага віна. І пан Езус кажа, што не ідзе мова, да, гэтыя прадпісання добрыя. Мне здаецца, што габрэі таксама не да канца разумелі патрэбу гэтага посту. Да, не разумелі да канца патрэбу, чаму ён павінны пасціцца. Бо такое прадпісанне. Шмат прадпісанняў вельмі прыгожых, старога запавету. А сёння, калі мы чытаем Біблію, да, то мы за воласы, за голову бярэмся, кажам, Божа, і так Бог загадваў, каб так рабіць, каб цудзаложніцу камянямі закідаць, каб, праўда, там каго-то пазбавіць жыцця за нейкія праступкі. Але насамрэч Бог не даваў загаду забіць за што-то. Хоць мы чуем старазапаветны такой, праўда, наказ вока за вока, зуб за зуб. Але Бог не казаў забіваць. Проста так людзі адчытывалі гэтыя вось менавіта нагады, чи загады Божыя, і ў такім напрамку менавіта вучылі, так гэта развівалася. І вельмі часта не разумеючы, чаму гэта так трэба рабіць. Пан Езус трошачкі так прыпомніць габрэям, скажа, вы шмат маеце гэтых розных працэдураў, як павяртанні з рынку, абмыццё там рук, ног, цела, чышчэнне гэтых гарнкаў, там розных міскаў, звонку, знутры, да? Усё гэта трэба было рабіць. І выйшла так, што гэтых загадаў, прадпісання было настолькі шмат, хіба панад 600, коль не мыляюся, што нават пра гэтыя 10 Божых наказаў вельмі часта проста забывалі людзі. Да? Было трэба зрабіць усё правідлова, трэба было зрабіць так, прыйсці, там тое зрабіць, там памыць, тут пачысціць, да, але пра самае асноўнае, пра адносіны з Богам, пра гэта неяк, праўда, справа даходзіла на другі план. Таму стараемся мы таксама унікаць, уразумець, прагнуць зразумець тое, што Бог нам дае. Не для таго, што Ён патрабуе ад нас чаго-то, але для таго, што гэта сродкі для таго, каб узрастаць, для таго, каб взраслець, сталець, для таго, каб быць мудрэе, для таго, каб быць бліжэй да Бога. Не малітва, не, яшчэ раз паўтаруся, не сакраманты Богу не патрэбныя. Яны патрэбныя нам. Ну, если мы па глупоце сваей пыхі, гардыні, проста да гэта адносімся абы-як, ну, цуж, Бог не ламае нашай волі. Кажа сыну, дочка, не хочаш, ну, як хочаш, ну, што ж я ж цябе на сілу не заставлю. Таму стараемся ўсё ж такі ўнікаць у тое, што Бог нам дае, што нам падказвае, якімі словамі нас павучае, каб гэта было прыгожым захвочваннем і запрашэннем ад Бога да нашага станаўлення і нашага пазнання Яго любові. Амен. Радуючыся таму, што Езус Хрыстос знаходзіцца сярод нас, узнясём праз Яго пасрэдніцтва да Бога Айца нашы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за біскупаў, каб, захоўваючы традыцыю, яны бачылі таксама патрэбы сучаснага чалавека. Цябе просім. Молімся за бацькоў настаўнікаў, каб, выхоўваючы моладзь, яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці, добразычлівасці і спагадлівасці. Цябе просім. Молімся за моладзь, каб, вырашаючы складаныя пытанні, яна карысталася вопытам старэйшых людзей. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны атрымалі шчодрую ўзнагароду ад Бога за ўчыненае дабро. Цябе просім. Дзякуем пану Богу за пражытыя 40 гадоў для Рэнкевіч Сяргея з просьбай аб Божае благаслаўленне, апеку Маці Божай, дароў Духа Святога і таксама гэта уменне разумець і слухаць тое, што Бог нам падказвае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб праз удзел гэтай святой імшы мы няспынна аднаўлялі наше рэлігійнае жыццё. Цябе просім.
Слухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай ласкава нашыя просьбы, учыні нас згоднымі прыняць Твае дары праз Христа, Пана нашага. Amen. Тихая ночь, святая ночь, спить усё, спить давно, толькі Маці святая устяж, тихо у яслях люляе дитя. Спи, сыночек малый, спи, сыночек малый. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усямагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Христа, Пана нашага. Amen. Пан з вами, За Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойче, заўсёды і ўсюды складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго Езуса Христа. Ён – Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў. Яго ўцелаўлёнага ад Духа Святога і народжанага з Панны Марыі Ты паслаў нам як збаўцу і адкупіцеля. Ён, спаўняючы Твою волю, набыў для Цябе народ святы, распрасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць з мёртвых паўстання. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, який іде у ім'я Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. У васкрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце,
удасканалёго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцы Паннай Марыі, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Цябе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословлений і покликаний на вечеру ягонную. Хто да ясля Бетлеємських, да дитятка поспешить, Сыну Бога поклониться, что сышел меж нами жить. Той, кто Богом был спредвеку, народился человеком
Помолимся. Panie nasz Boże, napełni nas duchem Twojej lubowi i w swojej dobryni zjadnaj usich, kogo Ty posilił одним chlebem niebiesnym, pras Chrysta Pana naszego. Amen. Дякую вам за дар супольної молитви, особливо для Рінкевич Сергія, який переживає своє 40-годдя. Пригожая дата, молодость і яшчэ шмат, напэўна, можна добрага ў тым жыцці ўчыніць, а таксама, напэўна, дапамагчы сабе у сваім духоўным жыцці, тым людзям, якія пан Сергей вам Бог паставіў на вашым шляху. Хай вам благословляе на вашым жыццёвым шляху для вашых блізкіх, усіх тых людзей, якіх носіце ў сваім сэрцы. А мы таксама прымем Божае благословенства, каб хацець, прагнуць, разумець менавіта гэтую Божую навуку і Божае прагненне Божага сэрца адносна нас саміх. Прыміце Божае благословенства. Пан з вамі. И с духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. У Бетлеєм спішаймо до стайні, бо там цуд. У ясельках Син Божий, Ён збавить грешний люд. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, хвала дары земли. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, хвала дары земли. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale, Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromie, pokornie prosimy, a Ty, Wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.